Вчора в Добруші відбулася сапраўдная трагедія. Не глядячи на намагання наших правоохоронців, наших колег у Гомелі, Мурат Амреев все ж таки був передадений російським представникам спецслужбаў, і на сёння мы вже ведаем, што ён быў перададзены паліцыі Чачні, нягледзячы на тое, што існуе сур'ёзная пагроза выкарыстання катавання ў дачыненні да гэтага чалавека і сапраўдная пагроза ягонаму жыццю і здароўю. Прычым адбылося гэта абсалютна незразумела, у межах якіх працэдур. Сёння Генеральная прокуратура заявляе, што гэта не было экстрадыцыяй, а просто была передача расійскім калегам затрыманага на беларуска-украінскай мяжы спадара Амреева. Але у меня возникае пытанне адносна такіх працэдураў, паколькі калі это не была экстрадыцыя, тады незразумела, што гэта было. І тут трэба нагадаць, што Беларусь, як удзельніца канвенцыі супраць катавання і іншых жорсткіх бесчалавечных відаў абыходжання, павінна выконваць взятыя на сябе міжнародныя абавязацтвы. А артыкул 3 якраз этой канвенцыі забараняе выдаваць, высылаць, перадаваць людзей у краіны, якім ім сур'ёзна пагражае катаванне і ёсць пагроза іх жыццю і здароўю ў сувязі з гэтым. Як вядома, Чечня ўяўляе сабой абсалютна шэрую зону, якую на сёння не дзейнічаюць нават законы Расійскай Федэрацыі, в якой прымяняецца катаванне, в якой забіваюць праваабаронцаў, якой ёсць выпадкі выкрадання ў людзей, в якой пераследуюць людзей за іх сексуальную арыентацыю. І вось, нягледзячы на ўсё гэта, Беларусь взяла і выдала чалавека ў краіну. І, канешне, у дадзенай сітуацыі мы яшчэ таксама мусім сказаць пра тое, што было супрацьдзеянне в аказанні правовой дапамогі спадару Мураву, тому што не былі дапушчаны адвакаты да яго, і яму не былі растлумачаны магчымасць атрымання прытулку ў Беларусі, хаця ён заяўляў пра тое, што ён хоча атрымаць прытулак у Беларусі, яго рукі былі ў кайданках, яму нават не давалі паперу, ні асадку, ён не мог напісаць заяву. Аказанне правовой дапамогі гарантаванае ўсім грамадзянам Рэспублікі Беларусь і замежным грамадзянам, тым ліку, якія на тэрыторыі Беларусі знаходзяцца. І тым не менш мы ведаем, што адвакат да яго дапушчаны не быў. І я лічу, што гэта, канешне, вельмі ганебны крок з боку беларускіх уладаў, і вся адказнасць за далейшае жыццё, здароўе і лёс гэтага чалавека цалкам кладзецца в тым ліку і на службовых асобаў Рэспублікі Беларусь, якія дапусцілі вось такую вось перадачу спадара Мурава расійскім органам МУС і спецслужбам.